Александр – один з 700 спортсменаў, якія прыехалі ў сонечную Турцыю з розных краін, каб пазмагацца за тытул лепшага ў свеце па таэквондо сярод паралімпійцаў. Спаборніцтвы такога маштабу для мужчыны першы, як бачым, першы блін нікому. Дарэчы, награда Александра – адзіная ў гісторыі беларускага пара-таэквондо. Очень было радостное событие. Первая в жизни моя победа. Очень было достойно выступил. Мы с собой просто зашкаливали просто-напросто. Таэквондо для чэмпіёна – самы любімы занятак. Хобі ніколі не прапускае трэніроўкі, кажа Сергей Диканёў, трэнер Александра. Амаль кожны дзень ён у гэтай зале, прычым ранкамі ўвечары. А перад чэмпіянатам свету наогул быў больш жорсткі графік. На тренировках отдается полностью, со всем сердцем и душой. У него горят глаза, всегда стремится быть первым и лучшим во всех упражнениях. Приходит первым на тренировки, уходит, конечно же, последним, как настоящий чемпион. Займаецца Александр у брэсцкім фізкультурна-спартыўным таварыстве «Дынамо» разам з дзецьмі. І для ўсіх іх тренироваться разом с чемпионом свету – одно задовольнение. Мне с ним очень приятно заниматься. Потом он поедет на Олимпийские игры. Мы все будем за него болеть. Саша очень целеустремленный спортсмен, у которого большое будущее. Дарэчы, дынамаўцы асабіста павіншавалі Александра с перамогай. Спасибо огромное. И вот такой поздравительный адрес, который мы хотели от всей организации, от детской спортивной школы, от тренерского состава вручить и поздравить его. Давайте похлопаем. Дзякуючы намаганням Александра, нацыянальная зборная Рэспублікі Беларусь заваявала 5-е месца ў агульным камандным заліку ў праграме «Пхумся». Дарэчы, дадзены турнір – гэта адзін з этапаў падрыхтоўкі чэмпіёна да паралімпійскіх гульняў 2020 года, якія пройдуць у сталіцы Японіі. Ганна Буйкевіч, Роман Філюціч, тэлерадыёкампанія «Брэст».